Вялікае княства літоўскае ў заходнееўрапейскім кантэксце ад пачатку было незвычайным дзяржаўным утварэннем. Яго называюць самай позняй раннефеадальнай дзяржавай Еўропы. Суседнія краіны прайшлі перыяды так званай патрыманіяльнай манархіі, это калі ўся краіна лічыцца ўласнасцю монарха у 10-11 стагоддзях. Польша, Венгрыя, Чэхія, Кіеўская Русь. А ў ВКЛ гэты перыяд прыпаў на 13-14 стагоддзі. У суседзяў перыяд феадальнай раздробленасці ў 14 стагоддзі заканчваўся, у ВКЛ ён ледзь пачынаўся ад канца 70-х гадоў 14 стагоддзя. І тут жа змяніўся цэнтралізацыяй, праведзенай вялікім князем Вітаўтам у канцы 14 пачатку 15 стагоддзяў. Дарэчы, гэтай справе менавіта ўзмацненні цэнтральнай улады ён апярэдзіў шмат якія еўрапейскія краіны, напрыклад, Францыю. Шматвекавая прысутнасць у палітычным, гаспадарчым, духоўна-культурным жыцці Еўропы дазволіла сённяшнім гісторыкам найперш з вядомага люблінскага асяродка на чале з прафесарам Ежы Клачоўскім аднесці ВКЛ да рэгіёну цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Да гэтага рэгіёну належаць таксама тэрыторыі былых каралеўстваў чэшскага, венгерскага і польскага. Агулам беручы, ВКЛ у Еўропе перыяду сярэднявечча і новага часу было краінай перыферыйнай, як у палітычным, так і гаспадарчым сэнсе, але не ў культурным. Пра ўсё па парадку. У палітычную сістэму заходняй Еўропы эта дзяржава ўвайшла пад канец 14 стагоддзя праз зацвярджэнне каталіцызму як фармальнай дзяржаўнай рэлігіі. Зрабіў гэта вялікі князь Ягайла Гердавіч у 1387 годзе. ВКЛ стала суб'ектам міжнароднага права. У прыватнасці, ўжо ў пачатку 15 стагоддзя разам з Польшай Літва вяла міжнародныя судовыя працэсы супраць тэўтонскага ордэна. Аднак усе важнейшыя цэнтры палітычнага жыцця тагачаснай Еўропы знаходзіліся далёка на захадзе. Упершыню актыўны ўдзел у вялікай еўрапейскай палітыцы узяў вялікі князь Вітаўт, які згадзіўся прыняць чэшскую карону ад гусітаў. У 1422 годзе выслаў у Чэхію свайго намесніка. Знаходзячыся на памежжы з усходняй Еўропай, ВКЛ актыўна змагалася за лідарства ў гэтым рэгіёне і дасягнула мэты ў 14 стагоддзе ў барацьбе найперш з Залатой Ардой, пад уладнымі ёй княствамі ў паўночна-ўсходняй Русі. Пры гаспадаранні дуумвірату Альгерда і Кейстута Гедемінавічаў 1345-1377 годах ВКЛ аб'яднала пад сваёй уладай большасць земляў былой Кіеўскай Русі. У новы час, пачынаючы ад 16 стагоддзя, ВКЛ у саюзе з польскім каралеўствам выконвала ролю своеасаблівага шчыта Еўропы перад экспансіяй расійскай дзяржавы. Гэтую гістарычную ролю прысвоіла сабе Польшча ў сваёй гістарыяграфіі, але ў рэальнасці маскоўскія атакі ў 16-17 стагоддзях прымалі на сябе найперш беларускія землі ВКЛ. У гаспадарчым плане ВКЛ паводле канцэпцыі Фернана Брадэля належала да перыферыі еўрапейскай свету гаспадаркі. Гэта значыць, было пастаўшчыком сыравіны ў асноўным сельскагаспадарчых і лясных прадуктаў. Да перыферыі належалі таксама іншыя ўскраіны заходнееўрапейскай гаспадаркі, як Шатландыя, Ірландыя, поўнач Скандынавіі, паўднёвая Італія і, цытую Брадэля, уся частка Еўропы размешчана на ўсход ад лініі Гамбург, Венецыя. Расія да Пятра I уяўляла сабой асобную гаспадарку свет, замкнутую ў сабе, якая жыла уласным жыццём. У культурным жыцці ВКЛ якраз па прычыне перыферыйнасці памежнага становішча на сутыку культур і рэлігій выпрацавалася унікальная мадэль духоўна-культурнага жыцця, заснаваная на прынцыпе талерантнасці. Такога не было ў сярэднявечнай Еўропе пры засіллі схаластыкі і царкоўнага кантролю і Еўропе навачаснай з яе рэлігійнымі войнамі і гвалтоўнымі метадамі контррэфармацыі. Рэлігійная талерантнасць у ВКЛ спрыяла ўзнікненню даволі свабоднай творчай атмасферы і стымулявала развіццё гуманітарных навук. Невыпадкова ВКЛ быў адным з першых у Еўропе запачаткаваны кнігадрук на нацыянальнай старабеларускай мове, выданні Францішка Скарыны, і складзены адзін з лепшых і першых кодэксаў права знакамітыя літоўскія статуты. Жыхары ВКЛ даволі масава навучаліся ў еўрапейскіх універсітэтах
і потым працавалі на сутыку культураў, ствараючы іх сінтэз. Добры прыклад такога сінтэзу культурна-мастацкае жыццё горада Магілёва ў 16-17 стагоддзях. Магілёўцы, в асноўнай большасці праваслаўныя, стварылі ўласныя мастацкія школы на аснове заходнееўрапейскай традыцыі. Школы жывапісу, кнігадруку, гравюры і архітэктуры. Да нашых дзён захаваўся адзін з помнікаў той архітэктуры – Мікалаеўская царква, стыль якой акрэсліваецца як праваслаўная барокка. Падсумоўваючы, памежная лакалізацыя ВКЛ абумовіла яго перыферыйнасць адносна Еўропы ў сэнсе палітычным і эканамічным. У той жа час памежнасць, перыферыйнасць аказалася спрыяльнай для развіцця культуры, дзякуючы адноснай духоўнай свабодзе, уласцівай сітуацыі пагранічча цывілізацый.